Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Шаноўныя слухачы радыё Марыя, сёлета ў кастрычніку у папскім грыгарыянскім універсітэце ў Рыме адбылася двухдзённая міжнародная навуковая канферэнцыя, прысвечаная ролі мітрапаліта кіеўскага Язэпа Руцкага ў рэалізацыі рашэнняў Трыдэнцкага сабора. Асобай дзейнасць Язэпа Руцкага разглядаліся на канферэнцыі шматбакова. У пачатку паседжання было прысвечана біяграфічным і агеаграфічным аспектам. Першым на канферэнцыі прагучаў даклад беларускага гісторыка Дзяніса Лісейчыкава, які пазнаёміў удзельнікаў форуму з вынікамі даследаванняў па генеалогіі, сям'і і дзяцінстве Руцкага. Мы сустрэліся са спадаром Дзянісам Лісейчыкавым, каб паразмаўляць пра гэту значную падзею. Спадар Дзяніс, раскажыце, калі ласка, з якой нагоды была арганізавана канферэнцыя, прысвечаная дзейнасці ураджэнца Навагрудчыны, аднаго са стваральнікаў уніяцкай царквы, грэка-каталіцкага мітрапаліта Язэпа Руцкага. Падзея была прымеркавана да юбілею з дня яго нараджэння. Сёлета мы адзначаем 450 гадоў з дня нараджэння. Канферэнцыя прысвячалася ролі мітрапаліта кіеўскага Язэпа Руцкага ў рэалізацыі рашэнняў Трыдэнцкага сабора. Нагадайце, калі ласка, нашым слухачам, чаму гэты сабор лічыцца адным з найважнейшых у гісторыі каталіцкага касцёла. Трыдэнцкі сабор, бадай, адзін з самых маштабных сабораў. Ён доўжыўся вельмі працяглы перыяд, практычна 20 гадоў у сярэдзіне 16 стагоддзя. І, па сутнасці, гэта быў такі адказ на выклікі рэфармацыі. Мы памятаем, што ў першай чвэрці 16 стагоддзя быў такі сістэмны крызіс у рымска-каталіцкай царкве. І неабходная была рэфармаванне. Уніфікацыя многіх палажэнняў і тэалагічных у тым ліку. Важнае пытанне надавалася адукацыі, свецкага кліру, манаства. І вось у шэрагу такіх пастаноў Трыдэнцкага сабора у тым ліку былі прыняты, напрыклад, рашэнні аб адкрыцці шэрагу навучальных устаноў спецыяльна для навучання духавенства. І, дарэчы, у адной з такіх установаў папскай грэцкай калегіі, якая была заснаваная ў Рыме, вось акурат і вучыўся наш мітрапаліт Іосіф Філімін Руцкі. Мітрапаліта Руцкага на канферэнцыі называлі Язэпам, Іванам, Іосіфам. Дапамажыце, калі ласка, разабрацца ў гэтай разнастайнасці імёнаў. Іван – гэта яго хроснае імя, так яго ахрысцілі пры нараджэнні. Імя Іосіф – гэта імя манаскае, паколькі ў манахаў усходняга абраду мусіць імя хрысцільнае і імя манаскае быць з адной літары – Іван Іосіф. Язэп – гэта ўжо такая, хутчэй, простонародная форма, якая была ўласцівая для беларускай публіцыстыкі ўжо пазнейшага перыяду, дзесьці ўжо стагоддзя 20-га. Яшчэ быў адзін з міфаў, што частка яго прозвішча Вільямін – гэта насамрэч не прозвішча, а гэта імя. І многія пісалі праз дэфіс не Вільямін Руцкі, а Іосіф працяжнік Вільямін, што з'яўляецца неправдай. І, зрэшты, гэтае пытанне я таксама ў сваім дакладзе падрабязна разглядаў. Пасля канферэнцыі паведамлялася, што ў ходзе працы форуму былі развянчаныя некаторыя міфы, якія ўзніклі вакол пытання аб паходжанні Язэпа Руцкага. Што такое гістарычныя міфы? Гістарычны міф – гэта калі мы альбо зусім не маем звестак у гістарычных крыніцах, альбо маем зусім мала звестак, аднак тым не менш робім нейкія такія далёкасяжныя высновы аб працэсах ці падзеях, якія былі ў мінулым. Ну, каб прывесці, напрыклад, такія яскравыя прыклады гістарычных міфаў, якія, дарэчы, могуць быць цалкам нешкоднымі, цалкам пазітыўнымі. Напрыклад, ёсць міф пра Беларусь як пра краіну замкаў, так? Але пытанне ў тым, што чым гэты міф сілкуецца і на чым ён грунтуецца, хто праводзіў нейкія замеры, колькі замкаў ёсць там у Беларусі ці ў іншых краінах. Аднак, тым не менш, вось ёсць такі пазітыўны міф, які спрыяе таму, што ў нас, скажам, развіваецца вось гэты накірунак у гісторыі. А калі мы бяром, напрыклад, канфесійную гісторыю, таксама існуе такі пэўны міф, што ў нас у Беларусі ёсць такія глыбокія старажытныя карані талерантнасці ввогуле да ўсіх канфесій, да ўсіх народнасцей. І пытанне таксама, калі мы пачынаем вывучаць падрабязна, то ў розныя перыяды было па-рознаму. Цяжка гаварыць пра, скажам, стагоддзе якое 12 ці 11, як там
пра нейкую пэўную талерантнасць на нашых землях. Безумоўна, мы ў першую чаргу гаворым пра акурат 16 стагоддзе, вось пра што ў нас была гаворка і на гэтай канферэнцыі. У тыя часы, безумоўна, ў параўнанні з многімі іншымі краінамі у нас тут спакойна, свабодна развіваліся розныя канфесіі на нашых землях, але так было не ва ўсе часы. І, дарэчы, вось такі шырокі міф. Ён можа прывесці да стварэння вось на роўным месцы дробных гістарычных міфаў. Як вось наша ідэя пра такую талерантнасць да ўсіх канфесій да таго прывяла, што вось як гісторыя са знакамітай царквой трохвугольнай у вёсцы Вялікая Сваротва Баранавіцкага раёну. Любы чалавек, які ведае, што ў нас вот такая была талерантнасць, ён, калі бачыць 3 алтары ў храме, значыць, гаворыць, ага, значыць, тут явна маліліся прадстаўнікі 3 канфесій. Там ніколі не маліліся прадстаўнікі розных канфесій, аднак тым не менш, вось дзякуючы такому пазітыўнаму міфу пра талерантнасць узнікаюць вось такія канкрэтныя гістарычныя міфы. А якія міфы існавалі адносна жыцця мітрапаліта Руцкага? Я свой даклад будаваў акурат на вось гэтай тэме самых папулярных міфаў. Я вылучыў іх некалькі, вось я падрабязней пасля ў сваім дакладзе яшчэ пра гэта распавяду. Каб было цікава менавіта публіцы пачуць, якія міфы пануюць у гістарыяграфіі да гэтага часу, якія пасля могуць быць высновы, рабіць далёкасяжныя з гэтых міфаў. Ну і вось, як я ўжо гаварыў, у гэтым ёсць пэўная станоўчая місія міфаў, што, безумоўна, у вакууме ведаў узнікаюць нейкія пэўныя міфы, але праз пераадоленне міфаў, праз такую дэміфалагізацыю і адбываецца пэўным сэнсе прагрэс і развіццё гістарычнай навукі, што мне падаецца таксама адбылося і ў ходзе нашай канферэнцыі. Язэп Руцкі быў ахрышчаны ў кальвінісцкай веры, пасля перайшоў у каталіцтва, а потым далучыўся да ўсходняга абраду і стаў руплівым апосталам пашырэння уніі. Ці звычайнай справай у той час была змена канфесійнай прыналежнасці? Для 16 стагоддзя і пачатку 17 гэта была вельмі характэрная з'ява для нашых земляў. Аднак часцей такія трансфармацыі адбываліся трошкі па іншай траекторыі. Па траекторыі, як правіла, праваслаўе, кальвінізм, рымакаталіцтва часцей за ўсё. Это была са шляхецкім саслоўем звязана, і самы, напэўна, прыклад яскравы, які прыходзіць да галавы яшчэ са школьнай праграмы, гэта прыклад канцлера Льва Сапегі, уласна, які вось такім чынам мяняў канфесіі. У нашым выпадку не зусім характэрная траекторыя атрымліваецца кальвінізм, рымакаталіцтва, грэка-каталіцтва. Такіх прыкладаў я сходу, напэўна, і не назаву. Гэтым можа быць і унікальнасць канкрэтна гэтага выпадку. У тыя часы магла быць такая сітуацыя, якую мы ў іншых стагоддзях не ўбачым. Калі, напрыклад, як рымска-каталіцкі кіеўскі біскуп Пац, ён быў кальвіністам, ён ад пасаду біскупскага не адмаўляўся. У сваю чаргу, напрыклад, знакаміты Фёдор Еўлашоўскі, будучы кальвіністам, ён свайго старога бацьку уладкоўвае на вакантную пасаду пінска-тураўскага праваслаўнага епіскапа. І гэта ў тыя часы ўспрымалася як нармальная сітуацыя. У якіх архівах захоўваюцца дакументы, на падставе якіх удакладняліся звесткі пра жыццё Язэпа Руцкага? Практычна ўсе звесткі, якія я выкарыстоўваў у сваім дакладзе, яны былі ўзяты з, можна сказаць, цудам захаванага фрагмента архіва маёнтка Рута, які захоўваецца ў Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі, а таксама некаторыя фрагменты архіваў грэка-уніяцкіх мітрапалітаў, так званых, якія захоўваюцца ў Пецярбурзе. Якія можна выдзеліць асноўныя дасягненні Язэпа Руцкага, што мелі ўплыў на духоўнае і культурнае жыццё беларускага народа? Ён будзе найперш вядомы, я думаю, нашым слухачам як выдатны палеміст свайго часу, паколькі ў пачатку 17 стагоддзя разгарнулася такая шырокая палеміка паміж прыхільнікамі Берасцейскай уніі і яе праціўнікамі. І з таго боку выступалі выдатныя палемісты, пісьменнікі, і ў прынцыпе гэтая палеміка яна паспрыяла развіццю і літаратуры, і жывой беларускай мовы таго часу. І вось адным з такіх выдатных палемістаў быў акурат мітрапаліт Руцкі. Апрача гэтага ён здолеў правесці паспяховыя рэформы агулам царкоўнага кіраўніцтва ўсіх структур кіеўскай мітраполіі ў Рэчы Паспалітай. Напрыклад, пры ім таксама з яго ініцыятывы была праведзеная манаская рэформа і быў створаны базыльянскі ордэн у 1617 годзе. Дарэчы, першае пасяджэнне акурат было ў маёнтку самога мітрапаліта адбывалася. І вельмі вялікую увагу ён ва ўсіх сваіх лістах, іншых дакументах ён надаваў пытанням адукацыі. Прычым пытанням адукацыі не толькі манахаў-базыльян, якіх
ўсё ж такі былі дзесяткі, але і пытаннем адукацыі белага кліру, якога былі тысячы. Амаль кожны год ён пісаў пра неабходнасць стварэння школак, стварэння семінарый нават у тым ліку. І нават, дарэчы, для Мінска ён быў знакавай фігурай, паколькі менавіта Руцкі вырашыў зрабіць Мінск у першай чвэрці 17 стагоддзя адным з духоўных цэнтраў менавіта. Ён абрал Мінск месцам, дзе будзе створаная семінарыя для адукацыі белага кліру. На жаль, пры жыцці мітрапаліта не ўдалося гэтую ідэю ажыццявіць. Ён толькі збіраў сродкі і фінансы на адкрыццё гэтай семінарыі. Толькі праз гадоў 10 пасля яго смерці у Мінску гэта семінарыя была адчыненая. Праіснавала яна недоўга з-за ваенных ліхалеццяў і ў канцы 17 стагоддзя яна ўжо была канчаткова закрытая. Аднак гэты сам факт, што ён столькі ўвагі надаваў адукацыі і дзякуючы ягоным высілкам па стварэнню сеткі адукацыйных устаноў мы можам сказаць, што ў 17 стагоддзі адбылася ў пэўным сэнсе і рэформа ўвогуле ўсяго царкоўнага кіраўніцтва. Вы казалі пра Мінск, а з якімі гарадамі яшчэ звязана дзейнасць Язэпа Руцкага? Ад самага нараджэння ён быў цесна звязаны, ён і ягоная сям'я, безумоўна, з Навагрудкам, дзе, дарэчы, была таксама і кафедральная царква Барысаглебская знаходзілася. Апрача Мінска, на які ён звярнуў увагу ўжо трошкі ў больш такім сталым узросце, вельмі важнае месца ў яго жыцці займала Вільня, дзе, уласна, ён быў таксама адразу быў рэктарам семінарыі духоўнай. Пазней ён там нават быў пастрыжаны ў монахі, уласна кажучы. Ён там, напрыклад, пазнаёміўся з яшчэ адным выдатным дзеячом уніяцкай царквы тагачаснай, з Ясафатам Кунцевічам. Вось такі, напэўна, 3 галоўныя гарады ў яго жыцці. Ну, апрача гэтага, безумоўна, Рым, дзе ён атрымаў выдатную адукацыю і дзе, уласна кажучы, ён вырашыў стаць грэка-каталіком, пасля вось рабіць кар'еру іерарха менавіта як грэка-каталіцкага. Прапануем слухачам радыё Марыя паслухаць даклад кандыдата гістарычных навук Дзяніса Лісейчыкава, які ў Рыме прагучаў па-ангельску, а мы маем магчымасць паслухаць на беларускай мове. У біяграфіі любога чалавека важнае месца займае яго паходжанне, сямейнае кола, раннія гады жыцця, дзяцінства і юнацтва. Менавіта ў гэты час у многім прадвызначаецца яго далейшы лёс і закладваюцца матывы наступных учынкаў. Пры працы над біяграфіяй герояў ранняга новага часу і больш ранняга перыяда устанаўленне менавіта гэтых фактаў выклікае найбольшай цяжкасці. І прычынай гэтаму можа быць як амаль цалкам поўная адсутнасць пісьмовых крыніц, у якіх змяшчаюцца факты ранняга перыяду жыцця герояў. І ў гэтым плане біяграфія уніяцкага мітрапаліта кіеўскага і ўсяе Русі Іосіфа Вільяміна Руцкага з'яўляецца хутчэй выключэннем. Збор звестак пра яго і напісанне першых біяграфій пачаліся яшчэ пры жыцці гэтага іерарха. На працягу 17 і 18 стагоддзяў быў напісаны і апублікаваны цэлы шэраг падрабязных біяграфій мітрапаліта. Аднак прыведзеныя ў іх дадзеныя часта не толькі дапаўняюць адно другое, але і уступаюць у супярэчнасці. І я акурат у сваім дакладзе хацеў бы падрабязна спыніцца на асноўных спрэчных момантах біяграфіі мітрапаліта Вільяміна Руцкага, якія маюцца ў сучаснай гістарыяграфіі. Першае – гэта родавае прозвішча. Другое – гэта паходжанне, продкі, сваякі і так званы маскоўскі след. Трэцяе – сваяцтва з родам Корсакаў. Чацвёртае – уладанне маёнткамі, Рута і Нагародавічы. Пятае – дакладны год нараджэння і месца хрышчэння, канфесійная прыналежнасць. Апошняе – гэта герб рода. Перш чым спыніцца на канкрэтных сюжэтах, некалькі слоў я хацеў бы сказаць пра тыя малавядомыя дакументы, якія ляглі ў аснову майго даследавання. Прыблізна 20 гадоў таму у Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі у Мінску быў знойдзены вялізны фрагмент архіва маёнтка кіеўскіх уніяцкіх мітрапалітаў Рута, які знаходзіўся ў Навагрудскім павеце. Гэты фрагмент архіва датаваўся 1513-1840 гадамі. Апрача астатняга, ён змяшчае 34 дакументы, якія былі складзеныя самім Іосіфам Вільямінам Руцкім, яго сваякамі, продкамі. У тым ліку сярод гэтых дакументаў маюцца уласнаручна складзеныя тастаменты мітрапаліта 1636 года, а таксама яго бацькі шчаснага, альбо Фелікса Вільяміна Руцкага 1587 года. Менавіта гэтыя дакументы і дазволілі па-новаму паглядзець на спрэчныя факты гісторыі рода Вільямінаў Руцкіх. Родавае прозвішча. У большасці прац, прысвечаных мітрапаліту, яго прозвішча гучыць як Руцкі.
Гэтая прыстаўка альбо так званы прыдомак Вельямін прыгадваецца не заўсёды і вельмі часта без дэфіса. За гэта часам ствараецца ўражанне, што Вельямін альбо скажонае Веніямін з'яўляецца другім іменем мітрапаліта, своеасаблівае Іосіф Веніямін. Такая форма імені сустракаецца ў некаторых навуковых працах. На самой жа справе у дакументах пачатку 16 стагоддзя прадстаўнікі рода фіксуюцца выключна з формай Вельямінавіч. Толькі ў 1545 годзе у пісьмовых крыніцах сустракаецца першая ўзгадка прозвішча ў форме Вельямінавіч Руцкі. У гэтыя часы, у гэты канкрэтны год, дзед мітрапаліта Захарыяш Богданович Вельямінавіч здолеў сканцэнтраваць у сваіх руках асноўную частку маёнтка Рута. Таму і за ім замацавалася другая дадатковая частка прозвішча Руцкі. Дакументы фіксуюць наяўнасць у 16 стагоддзі і іншых носьбітаў гэтай прыстаўкі Руцкі. У гэтай жа мясцовасці жылі яшчэ Керстанавічы Руцкія і Куцевічы Руцкія. Першапачатковае прозвішча ў форме Вельямін без характэрнага канчатку Овіч упершыню пачаў ужываць сам мітрапаліт у сваіх лаціна-моўных дакументах канца 16-го, пачатку 17 стагоддзя. Да яго такую форму прозвішча ў дакументах сустрэць немагчыма. Напрыклад, у першай падрабязнай перапісе войска Вялікага княства літоўскага 1528 года сярод баяр шляхты, якія адносіліся да Навагрудскага замка, быў згаданы прадзед мітрапаліта Богдан Вельямінавіч, які мусіў выстаўляць войска аднаго вершніка. Паходжанне, продкі, сваякі і так званы маскоўскі след. У час сваёй працы ў архіве грэцкага калегіума святога Афанасія ў Рыме у чэрвені гэтага года я звярнуў увагу на дзве біяграфіі Іосіфа Вельяміна Руцкага, якія утрымліваліся літаральна ў суседніх па стэлажах кнігах. Першая біяграфія, даволі кароткая, будучага мітрапаліта, была складзеная ў хуткім часе пасля заканчэння ім гэтага калегіума. У тэксце маецца ўзгадка, што ў цяперашні час Іосіф з'яўляецца архімандрытам манастыра Святой Тройцы ў Вільні, але яшчэ няма ўзгадак аб тым, што ён мае епіскапскі сан. Такім чынам, гэтая біяграфія складзеная прыблізна ў 1610-1611 гадах. Аўтар біяграфіі ён не з'яўляўся ураджэнцам Рэчы Паспалітай, бо ён часта памыляецца ў напісанні геаграфічных назваў і прозвішчаў. Тэкст біяграфіі на італьянскай мове, ён невялікі паводле аб'ёму, крыху болей за адну старонку. У ім маюцца больш познія прыпіскі аб тым, што Іосіф стаў мітрапалітам усяе Русі і памёр у 1637 годзе. Біяграфічныя дадзеныя да паступлення ў калегіум вельмі лаканічныя. Пазначана толькі, што Іван Вельямін альбо Джованні Велямімо па-італьянску паводле паходжання быў русінам з Літвы. А біяграфія мітрапаліта, складзеная на лацінскай мове ў 1670-х гадах, нейкім з выхадцаў з Рэчы Паспалітай, цалкам адрозніваецца ад папярэдняй італамоўнай. Яе аб'ём складае каля 8 старонак, а значнае месца удзяляецца паходжанню мітрапаліта ад знатнага маскоўскага роду баяр Вельямінавых. І нават само гэтае паходжанне маскавіт і русін невядомы аўтар вынес нават у загаловак біяграфіі. У тэксце гаворыцца, што продкі мітрапаліта патрапілі ў Вялікае княства Літоўскае падчас вайсковых падзей. З усёй верагоднасцю маюцца на ўвазе падзеі інфлянскай альбо лівонскай вайны 1558-1583 гадоў. Маскоўскае паходжанне з'яўляецца адным з галоўных сюжэтаў гэтай біяграфіі. І увогуле маскоўская версія, якая была зафіксаваная ў гэтай біяграфіі, знайшла сваё адлюстраванне практычна ва ўсіх працах, якія былі прысвечаны мітрапаліту Руцкаму, пачынаючы акурат з сярэдзіны 17 стагоддзя. Думаю, што гэту версію яшчэ ўзмацняў дакладна вядомы факт, што мітрапаліт вельмі добра валодаў тагачаснай маскоўскай мовай. І можна дапусціць, што гэтае маскоўскае паходжанне мусіла спрыяць поспеху маскоўскай місіі Руцкага, бо вядома, што ён ездзіў з дыпламатычнай місіяй таксама на тэрыторыі маскоўскай дзяржавы. Ён распрацоўваў праект па аб'яднанні пад уладай кіеўскіх мітрапалітаў і нават патрыярхаў насельніцтва маскоўскай дзяржавы. І важнай сімвалічнай фігурай у той час таксама быў, напрыклад, маскоўскі патрыярх грэк Ігнацій, які прыняў пад уплывам Єсафата Кунцевіча і Іосіфа Вельяміна Руцкага унію з каталіцкай царквой.
Цікава таксама, што ў гэтай жа кнізе выпускнікоў грэцкага калегіума літаральна на наступных старонках побач з біяграфіяй Руцкага маецца біяграфія яшчэ адной знакавай фігуры уніяцкай царквы сярэдзіны 17 стагоддзя смаленскага архіепіскапа Андрэя Квасніцкага Злотага. І вось ужо наконт гэтай асобы, наконт яе біяграфіі няма ніякіх сумневаў. Дакладна вядома, што гэты чалавек быў сынам маскоўскага баярына уцекача Грыгорыя Квашніна Залатога. Ён быў пастрыжаны ў манахі ў Вільні Ясафатам Кунцэвічам, а да 1640-х гадоў, ужо будучы уніяцкім смаленскім архіепіскапам, ён актыўна адстойваў інтарэсы уніяцкай царквы на тэрыторыі смаленскага ваяводства. І цалкам магчыма, што рэальная біяграфія смаленскага архіепіскапа, яе патэнцыял натхніў невядомага біёграфа Вельяміна Руцкага на стварэнне пахожай легенды. Гэта ўсё вельмі ўкладаецца ў папулярную такую версію, канцэпцыю пра такіх своеасаблівых сейнт-мейкераў, пра стваральнікаў святых у тыя часы. Калі яны на адныя факты біяграфіі свядома заплюшвалі вочы, а адныя факты біяграфіі, якія былі нават легендарныя, яны ім давалі вось такі поўны ход. Дакументы ж Руцкага архіва, пра які я гаварыў, пераканаўча сведчаць аб тым, што род Вільямінавічаў жыў на тэрыторыі Навагрудчыны як мінімум з канца 15 стагоддзя, і ніякіх маскоўскіх каранёў у мітрапаліта Іосіфа не было. Аднак асобныя маскоўскія сюжэты, якія тлумачаць, дзе і калі, напрыклад, мітрапаліт мог вывучыць маскоўскую мову, у гэтых дакументах маюцца. Аб гэтым мы паговорым яшчэ крыху пазней. Далей. Сваяцтва з родам Корсакаў. Паколькі наступнікам мітрапаліта быў Рафаіл Корсак, як сцвярджаецца ягоны сваяк, то гэтае пытанне таксама займала даследчыкаў. Думалі, што ён перадаў сваю пасаду блізкаму сваяку, свайму блізкаму сябру, паплечніку і сваяку. Аднак на падставе архіўных дакументаў маёнтка Рута мной былі складзены радаводы і лініі Вільямінаў Руцкіх і лініі Корсакаў. Можна ўбачыць, што тыя ж самыя Корсакі, яны былі вельмі далёкімі сваякамі мітрапаліта. А ўвогуле генеалогія Вільяміна Руцкіх, як бачым, налічвае цэлых 5 пакаленняў. Першы прадстаўнік рода, Іван Вільямінавіч, валодаў часткаю маёнтка Рута яшчэ ў 1513 годзе. Прычым гэты маёнтак названы дзедзічным, то бок спадчынным. І паступова розныя часткі гэтага маёнтка яны пачалі канцэнтравацца ў руках дзеда і бацькі мітрапаліта Захарыяша і Шчаснага альбо Фелікса. Менавіта пачынаючы з Захарыяша, Вільямінавічы пачалі называцца Руцкімі. Апошнім мужчынскім прадстаўніком рода стаў уласна мітрапаліт Іван альбо ў манастве Іосіф Вільямін Руцкі. Як манах, зразумела, ён уласнай сям'і не меў. У даволі юным узросце, не пакінуўшы нашчадкаў, памерлі два яго родныя малодшыя браты – Хрыстафор альбо Крыштаф і Андрэй. У пляменніка Адама Мікалаевіча Вільяміна Руцкага былі толькі дочкі. Даверанай асобай мітрапаліта і яго каад'ютарам у апошнія гады жыцця стаў Рафаіл Корсак, які, дарэчы, памёр і быў пахаваны ў Рыме, таксама ў царкве святых Сергія і Вакха. Паколькі маці мітрапаліта звалі Багуміла Корсак, то і сам Іосіф, і Рафаіл Корсак, яны лічылі сябе сваякамі і пастаянна гэта ў дакументах падкрэслівалі, то бок яны сябе лічылі блізкімі сваякамі. І нават зараз можна ўбачыць, што ў афіцыйных біяграфіях Рафаіла Корсака месцам яго нараджэння пазначаецца альбо увогуле Навагрудскае ваяводства, альбо пішацца проста дзесьці пад Навагрудкам. Аднак Багуміла і Рафаіл, яны да цалкам розных галінаў рода Корсакаў адносіліся, якія мелі агульнага продка прыблізна ў 5 ці нават у 6 пакаленні. Рафаіл, ён паходзіў з галоўнай полацкай лініі Корсакаў, а маці мітрапаліта Багуміла Ціхнаўна Корсак адносілася да рода навагрудскіх Корсакаў альбо так званых совічаў Корсакаў. Я таксама склаў яе радавод, які можна ўбачыць на такой нагляднай схеме слайдзе, дзе можна ўбачыць усе гэтыя сваяцкія сувязі. І мы можам бачыць, што паводле паходжання дзеда мітрапаліта па лініі маці, па паходжанні Ціхны Міхайлавіча Совіча Корсака, што акурат Совічы Корсакі былі прадстаўнікамі даволі буйной шляхты, таму што вось той самы Ціхна Корсак, ён займаў пасаду першага харужага мінскага ваяводства. А гэта была даволі значная пасада. То бок на момант шлюбу Багуміла мела больш высокае паходжанне ў грамадстве, чым яе муж Шчасны Вільямін Руцкі. І, дарэчы, совічам Корсакам належала некалькі маёнткаў на тэрыторыі не толькі Навагрудскага павету, а яшчэ і Мінскага павету. І у сваіх тастаментах мітрапаліт называе Рафаіла Корсака сваім сваяком, піша таксама пра гэтае сваяцтва з полацкімі Корсакамі і Навагрудскімі Корсакамі, і тым самым ён сам гэтую легенду пацвярджаў і развіваў, хоць гэта толькі легенда. Валоданне маёнткамі. Рута і Нагародавічы.
Дзед і бацька мітрапаліта Іосіфа, Захарыяш і Шчасны, сканцэнтравалі ў сваіх руках амаль увесь маёнтак Рута. Да гэтага маёнтка, апрача горняй і дольнай Руты, адносілася яшчэ некалькі вёсак побач. Мы можам убачыць гэта на карце. У пачатку 17 стагоддзя Іосіф валодаў яшчэ і маёнткам Нагародавічы на захад ад Навагрудка. Сабранае ў адзінае цэлае, гэты маёнтак Рута быў перададзены, адпісаны Іосіфам Вільямінам Руцкім пасля сваёй смерці ўсёй кіеўскай мітраполіі. Разам з царкоўным маёнткам Літоўка і мітраполь пад Навагрудкам і юрыдыкамі ў самім горадзе, у 18 стагоддзі весь гэты вялізны комплекс маёнткаў прыносіў прыблізна 2/3 прыбыткаў ад усіх мітрапаліцкіх маёнткаў у Вялікім княстве Літоўскім. Менавіта адпісаны мітрапалітам маёнтак паслужыў фінансавай асновай для тых рэформ, якія ён пачаў праводзіць у 17 стагоддзі. У іншым маёнтку мітрапаліта Нагародавічах, які знаходзіцца на захад ад Навагрудка, у 1617 годзе адбыўся першы з'езд духавенства, на якім прысутнічалі манахі з Вільні, Жыровічаў, Быцяня, Навагрудка і Мінска. На гэтым сходзе і было абвешчана аб стварэнні базыльянскага ордэна і быў яшчэ абвешчаны пачатак рэформаў манаства ўсёй кіеўскай уніяцкай мітраполіі. Цікава, што гэты маёнтак не прыгадваецца сярод тых, якія належалі дзеду і бацьку мітрапаліта. То бок гэта быў не спадчынны маёнтак, а маёнтак набыты непасрэдна самім Іосіфам у пачатку 17 стагоддзя. І ў 1635 годзе гэты маёнтак Нагародавічы за некалькі гадоў да смерці мітрапаліта было прададзенае мясцоваму роду булгакаў. Дакладны год нараджэння і месца хрышчэння альбо канфесійная прыналежнасць. У гістарыяграфіі можна сустрэць розныя гады нараджэння мітрапаліта. 1573, 1574, 75 альбо нават увогуле 1570. Аднак у тэстаменце яго бацькі, Шчаснага альбо Фелікса Вільяміна Руцкага ад 1 красавіка 1587 года прыгадваюцца 5 непаўнагадовых дзяцей, у тым ліку старэйшы сын Іван, якому, як пазначана, акурат споўнілася 12 гадоў. То бок Іван Вільямін Руцкі дакладна нарадзіўся у адцінак часу паміж 1 красавіка 1574 года і 1 красавіка 1575 года, але ніяк не раней і не пазней. Таму акурат у гэтым годзе мы адзначаем найбольш верагоднае юбілей з дня ягонага нараджэння. Таксама ў гістарыяграфіі сцвярджаецца, што, нягледзячы на тое, што бацькі будучага мітрапаліта былі кальвіністамі, самога Івана ахрысцілі ў бліжэйшай праваслаўнай царкве. І гэтай царквой бліжэйшай лічыцца з усёй верагоднасцю адна з цэркваў у самім Навагрудку, паколькі ў маёнтку Рута да пачатку 18 стагоддзя уласнай царквы не было. Царква ў Руце была пабудавана толькі ў перыяд уладання гэтым маёнткам кіеўскім мітрапалітам Львом Кішкам. Версія аб хрышчэнні кальвініста Івана ў праваслаўнай царкве была створаная хутчэй за ўсё ім самім пры паступленні на вучобу ў грэцкі калегіум святога Афанасія. З тэстаменту яго бацькі, Шчаснага Вільяміна Руцкага, відаць, што Іван і яго брат Хрыстафор у беларускамоўным дакуменце бацька называе Янам і Крыштафам, то бок той формай імён, якія характэрныя для традыцыі заходняй царквы. І з усёй верагоднасцю, што ўсе 5 дзяцей яны былі ахрышчаны ў кальвінісцкім храме. Апрача гэтага, у сваім тэстаменце Шчасны агаворвае, што з яго маёнткаў павінна быць вылучаная асобная сума для навучання сыноў, як ён піша, у веры сапраўднай хрысціянскай евангеліцкага збору, то бок кальвінісцкай. Але цікава, што таксама існаванне кальвінісцкага храма ў Руце дакументамі не фіксуецца. Аднак шэраг крыніц сцвярджае, што ў другой палове 16 стагоддзя кальвінісцкі храм дзейнічаў у іншым маёнтку руцкіх, у Нагародавічах. І як быццам бы Іван мог быць пахрышчаны там. Аднак, як мы ўжо гаварылі, па дакументах архіва маёнтка Рута мы бачым, што Нагародавічы ў тыя часы яшчэ роду руцкіх не належалі. То бок там ніяк не маглі Івана ў тыя гады пахрысціць. Бліжэйшы кальвінісцкі храм, у якім хутчэй за ўсё і быў пахрышчаны Іван, знаходзіўся ў Навагрудку. Гістарыёграфы з лёгкасцю прынялі на веру версію аб хрышчэнні ў праваслаўнай царкве яшчэ і таму, што, як сцвярджаецца, няма дакладных звестак аб існаванні кальвінісцкага храма ў Навагрудку ў 1570-х годах, уласна, калі нарадзіўся Іван. Першы дакумент, у якім узгадваецца дзейсны кальвінісцкі храм Навагрудка, датуецца толькі 1588 годам. Аднак варта звярнуць увагу, што ж гэта за дакумент.
Гэта фундацыйны запіс удавы віцебскага кашталяна Малхера Сноўскага, які памёр у 1587 годзе ўжо існуючаму ў Навагрудку кальвінісцкаму храму. Сам жа Мальхер Сноўскі быў адным з актыўных удзельнікаў люблінскага сойма 1569 года, дзе ён адстойваў інтарэсы дробнай і сярэдняй шляхты, і ўжо ў тыя часы ён быў адным з самых актыўных прыхільнікаў кальвінізма ў Вялікім княстве Літоўскім. То бок у 1570-х гадах кальвінісцкі храм у Навагрудку ўжо існаваў. Герб рода. Адзін з першых прафесійных генеалогаў Рэчы Паспалітай, Войцех Віюк-Кайловіч, у сваёй рабоце «Гербаш рыцарства Вялікага ксенства Літыўскага», то есть «Компендіум», з некай нагоды пазначыў у якасці родавага герба руцкіх, у тым ліку і самога мітрапаліта, герб вуж. З гэтага часу ўсе працы, прысвечаныя мітрапаліту, сталі звязваць яго з гэтым гербам. І можна практычна ў любой працы убачыць выяву гэтага герба. Аднак на мностве захаваных дакументаў з асабістымі пячаткамі мітрапаліта мы бачым абсалютна іншы герб, так званы букраба зменены. Аднак, калі мы паглядзім, напрыклад, на нават сённяшнія дадзеныя ў Вікіпедыі на самыя розныя старонкі на розных мовах аб мітрапаліце руцкім, мы бачым, якіх там толькі гербаў няма. Частка тых версій утрымлівае старую гэтую легенду Кайловіча з пазначэннем герба вуж. Частка аўтараў Вікіпедыі, магчыма, у часе праслухоўвання нейкіх маіх ранейшых выступаў, дзе я гаварыў пра неадпаведнасць гэтых дадзеных, яны памянялі герб вуж на нешта падобнае на герб букраба, але гэта хутчэй нагадвае герб шэліга. То бок мы маем цяпер 3 розныя версіі этого герба ў Вікіпедыі. Але самае цікавае, што мала таго, што мы можам гаварыць дакладна, якім гербам карыстаўся сам мітрапаліт, мы, дзякуючы захаваным дакументам маёнтка Рута, можам параўнаць, як мянялася, мадыфікавалася выява на гербе у бацькі, у дзеда, у прадзеда і ў іншых продкаў мітрапаліта. Паколькі там такіх дадзеных вельмі шмат, мы можам заўважыць, што адбылася пэўная эвалюцыя ў тым, што адлюстроўвалася на гербе. Калі у мітрапаліта гэта паўмесяц рагамі ўніз і рыцарскі крыж у цэнтры, то у ягоных продкаў крыху іншая выява. Гэта паўмесяц рагамі ў правы бок, і замест крыжа мы бачым некую такую выяву, якая нагадвае такую харугву своеасаблівую, трохканцовую, альбо перагорнутую літару «Е». Калі добра ведаць, напрыклад, азы тагачаснай шляхецкай татарскай геральдыкі, мы можам убачыць, што падобнымі гербамі карысталіся шматлікія татарскія роды, якія пражывалі таксама і ў ваколіцах Навагрудка. І самае цікавае, што сярод дакументаў маёнтка Руты мы можам бачыць вельмі шмат фігурантаў розных справаў, якія з'яўляюцца татарамі-мусульманамі. І гэта дае магчымасць сцвярджаць, што, магчыма, у нашага мітрапаліта продкі былі таксама татарскага паходжання. Хоць у нас няма дакладных пацверджанняў таму, што продкі ягоныя былі мусульманамі, прынамсі ўжо ў 1540-х гадах яны былі дакладна хрысціянамі, аднак тым не менш вось такая цікавая легенда ёсць, якая дакументамі пацвярджаецца. І магчыма, вось гэтае магчымае татарскае паходжанне, яно паслужыла тым, што вось дакументы гэтага руцкага архіва яны не атрымалі такога шырокага розгаласу. І, напрыклад, пазнейшыя біёграфы мітрапаліта, якія з лёгкасцю па гэтым архіве маглі прасачыць яго паходжанне, яго продкаў, спраўдзіць альбо адкінуць тыя ці іншыя міфы, яны, аднак, гэтаму архіву належнай увагі не надавалі. Магчыма, з-за таго, што непазбежна ўзнікала падазрэнне, што і сам мітрапаліт мог мець татарскія карані. Такім чынам, вось гэтыя асноўныя міфы, якія, як мне падаецца, удалося падрабязна разгледзець, і на будучыню мы не будзем імі карыстацца. Дзякуем, спадар Дзяніс, што падзяліліся з намі вынікамі навуковых даследаванняў. На канферэнцыі даклад прагучаў для навуковай супольнасці, а на радыё Марыя яго можа паслухаць кожны зацікаўлены. Зычым далейшых поспехаў у вашай важнай навуковай дзейнасці. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.